Похваленный Иисус Христос. Экселленция, бискуп Андрей, мы вас сердечно вітаємо у нашій парафії. Чому вітаємо так само і дякуємо Богу, що ви прибули до нашої парафії. Наша парафія у ті часи, давніші часи, була вельми тісно зв'язана з дієцезією Пінською. Это по-перше, наша парафія так само і сьогодні вельми тесно зв'язана з дієцезією Пінською. Тут вельми много свояков біскупа Дем'янки. Где-нибудь не тыкнешь, у Дем'янку тыкнешь, завсёды, понимаете. Это вот, поэтому тут так парафия наша складается в большести из Налибокской пущи. Поэтому у нас, у нашей парафии, в уголовном алтаре находится образ Матки Божией, я называю ее, или мы тоже называем ее Налибокская Мадонна. Чому Налибокская Мадонна? Потому что это образ з Налибокского костела, який згорів у 43-му году. І яким чудом він уратувався до сьогоднішнього дня нам невідомо. Поэтому над вами є Налибокская Мадонна, якою ми молимо і просимо, щоб благословила сьогоднішній день для нас, благословила нашу молитву и узносила нашу молитву сумесно до своего Сына Иисуса Христа. Нехай Дух Святий, якого сьогодні будемо закликати над біжмованими, нехай сидя на нас, нехай наповнить наше серце, нехай наповнить наше життя, щоб ми мужно визнавали нашу християнську віру. Ваша Экселленция, бискуп Андрей, мы, верники парафии Святого Казимира, рады вітать вас на нашей Стопецкой землі. Сёння у стенах нашей святыні адбудзецца вельмі важная падзея. Больш як 60 чалавек, дзякуючы вашай дапамозе, атрымаюць сакрамент канфірмацыі. Таму ваша прысутнасць сярод нас знак надзвычайнай падзеі для ўсяго нашага горада. Ваша Экселленция, бискуп Андрей, мы безмежно удячны вам за ўдзяленне сакраменту канфірмацыі. Кожны, хто сёння яго атрымае, яшчэ больш наблізіцца да Бога. А гэта значыць, што больш Божага слова і ласкаў Божых гаючымі лекамі разыдуцца па ўсёй Стаўпецкай зямлі. Ваша Экселленция, бискуп Андрей, няхай добры Бог шчодра адорвае вас сваімі дарамі і падтрымлівае ў штодзённых клопатах. Няхай Панна Марыя атуляе вас сваёй мацярынскаю апекаю і напаўняе сэрца радасцю, любоўю і супакоем. Вялікі дзякуй за вашу прысутнасць з намі. Сердечно дякую вам усім, асабліва ксяндзу пробашчу і прадстаўнікам парафіі за такое цёплае прывітанне. Мне это вельмі прыемна. І увогуле быць тут сярод вас у такім велічным касцёле, а яшчэ больш бачыць вашыя светлыя вочы. Это вельмі радасна. Яшчэ больш радасна нам будзе ўдзельнічаць у імшы, таму што імша – гэта эўхарыстыя. На грэчаскай мове гэта значыць удзячнасць, радасць, што мы можам быць разам, што мы сабраліся, я здалёк, з Пінска, вы тут не толькі ўсе мясцовыя людзі, але ведаю, што і з Мінска ёсць госці. Не госці, у касцёле ніхто не госць, это свой касцёл для кожнага. Але ёсць з розных куткоў Беларусі, можа нават замежжа, людзі прыехалі, і мы будзем разам праслаўляць Бога. Это приемно чуць там словы, што вот тут біскуп прыехаў, это якая для нас. Але на самой справе-то тут галоўны толькі адзін.
Разумееце? Тут галоўны толькі адзін. І это не пробашч. І не я. А галоўны тут толькі адзін. Гэта Пан Бог, гэта яго дом, гэта яго святыня. Толькі яму мы тут кланяемся, толькі перад ім мы аддаем пашану, толькі яму тут слава, толькі яму, ніякаму чалавеку, які бы ён ні быў, ці выдаваўся там важны, прыгожа апрануты, які-то там адукаваны, ці заслужаны, ці яшчэ што-то. Толькі Богу аднаму няхай будзе ў гэтым месцы праслаўлення. Таму праз хвілінку пачнем святую Эўхарыстыю, святую імшу. Дзякую вам яшчэ раз.
ім'я Айца і Сина і Духа Святого. Amen. Супокой з вами. И с духом Твоим. Душа моя захоўвае сведчанні Твае, і я вельмі люблю іх. Такімі словамі антыфоны на ўваход святы касцёл пачынае найсвяцейшую Эўхарыстыю, святую імшу, якую сёння складаем у гонар вялікага святога нашай зямлі, святога Казіміра. Я, не баючыся, кажу, што гэта вялікі святы таксама і нашай зямлі, таму што тут, на землях Беларусі, ён бываў часта, вось гэта Каралевіч, і яго па большасці, яго жыццё было звязана з Кракавам, але таксама з Вільняю, са сталіцамі Рэчы Паспалітай, але і тут, на нашай зямлі, ён бываў часта. Больш за тое, у Гродні ён аддаў Богу свой дух і пахаваны быў у Вільні. Таму вось гэтыя нашыя землі, блога Вялікага княства літоўскага, яны асаблівым чынам звязаны з постаццю святога Казіміра. Гэта малады чалавек, гэта вельмі малады святы. Ён меў толькі 26 год, калі адышоў да Пана. Таму ён асаблівы заступнік, апякун маладых людзей, моладзі, тых, у каго шмат планаў, мараў, хто толькі пачынае сваё жыццё. І падчас гэтай святой імшы я малюся за ўсю вашу парафію, а асабліва вось за гэтых кандыдатаў, за гэтых і моладзь, і старэйшых людзей, вернікаў, дарослых людзей, якія просяць сёння, каб ад Бога атрымаць асаблівыя дары, дары Духа Святога, якія будуць у сабе знаходзіць, адкрываць іх, як пераапрацоўваць, прапускаць іх праз сябе і вучыцца імі жыць. Прашу Бога за ўсю вашу парафію, за кожнага, і за тых, хто ёсць цяпер у касцёле, разам молімся, але і за тых, хто па розных прычынах не змог сёння прыйсці да касцёла, бо можа дзе-то ў далёкай дарозе, можа дзе-то на працах, можа аказаўся за мяжою, а хацеў бы быць тут. За ўсіх людзей, хто звязаны таксама з гэтай стаўпецкай зямлёю, хто адсюль родам паходзіць, хто ўдзячны Богу за такую бацькаўшчыну слаўную, як Стаўпецчына. Няхай Бог благаславіць вашыя сем'і, вашых дзяцей, унукаў, моладзь, кожнага з вас і удзеліць тыя ласкі, тую дапамогу, перадусім духоўную дапамогу, тое, чаго не купіш у магазине, не знойдзеш проста так на зямлі. Каб от такой дапамогі Бог удзяліў шчодра кожнаму з вас. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць гэтую найсвяцейшую ахвяру з нашага алтара, на пачатку пакаемся перад найвышэйшым у нашых людскіх слабасцях. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
Тебя грешна себе, грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешна себе, грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца. Смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Молимся. Усемагутны Божа, служить Табе гэта значыць валадарыць. Просім Цябе праз заступніцтва святога Казіміра учыні, каб мы верна Табе служылі у святасці і праўдзе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста Твайго Сына, які з Табою жывей валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читание книги «Мудрости Сираха». Коли просеивать просіта, застаюцца высілкі. Так і недахопы чалавека выяўляюцца, калі ён разважае. Начынне ганчара выпрабоўваюць у печы, а чалавека выпрабоўваюць у размове з ім. Па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі, так і па словах выяўляецца задумы чалавечага сэрца. Не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Гэта Слова Божае. Пане, хто може жить у шатрі Твоїм? Пане, хто може жить у шатрі Твоїм? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливість, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє, не чинить ближньому своєму зла. Пане, хто може жить у шатрі Твоїм? Хто не узводить поклеп на свого сусіда, хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана. Пане, хто може жить у шатрі Твоїм? Хто сребро своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснеться ніколи. Пане, хто може жить у шатрі Твоїм? Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, коли тое, что тленное, опранется у нетленность, а тое, что смяротное, опранется у бессмяротность, тады исполнится написанное слово.
перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога? Смерць, дзе твоё джала? Джала смерці – гэта грэх, а сіла граху – гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Таму, мае умілаваныя браты, будзьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моєї, і як і я заховав заповіді Отця моєго, і застаюся у ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была ў вас, і каб радасць вашая была поўнай. Ось заповедь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. І ж хвілінку не сядайце, встаньце на хвіліночку, тут яшчэ будзе допрос весціся. Дастойны Ойча, святы касцёл просіць праз мяне аб удзяленні сакраменту канфірмацыі сабраным тут вернікам парафіі святога Казіміра. Ці гэтыя вернікі ведаюць, які вялікі дар атрымаюць яны ў гэтым сакраменце, і ці адпаведна падрыхтаваліся да яго прыняцця? Я перакананы, што ўсе падрыхтаваліся да канфірмацыі, бо ўдзельнічалі ў слуханні Божага Слова і ў супольнай малітве, а таксама прыступілі да сакраменту пакаяння. Дарагія браты і сёстры, скажыце перад сабраным тут касцёлам, якіх ласкаў чакаеце вы ад Бога ў гэтым сакраменце? Прагнем, каб Дух Святы, якога мы атрымаем, умацаваў нас для мужнага вызнавання веры і для жыцця паводле яе праўдаў. Амен. Сядайце. Дарагія браты і сёстры у Хрыстусе Пану, Божий народзе, я з вялікай радасцю знаходжуся сярод вас.
І нават геаграфічна, калі пад'язджаеш да вашага касцёла, так як ехаў я, вось з боку Пінска, Баранавічаў, з трасы, то ўжо адразу в'язджаючы ў горад, тут вот на этом апошнім адрэзку такая дамінанта. Ваша вежа, крыж на ёй агромны, і адразу бачна, што тут Бог жыве на гэтай стаўпецкай зямлі. Вельмі радасна быць тут, бачыць вас, сабраны касцёл, і вось каб нам разважыць гэтую праўду аб тым, што я не кажу пра Маскву, што Масква не адразу будавалася, але што касцёл будуецца з цяжкасцямі, што касцёл будуецца не адначасна, не так вот, што ён раз, і ўжо все ў нас, все ёсць. Ёсць вельмі прыгожая легенда. Легенды заўсёды трэба пачынаць са словаў «жылі-былі». Правда, такое. Это не байка. Это легенда, яна заснавана на пэўных сапраўдных жыццёвых сітуацыях, але, быць можа, я дапускаю, што дзе-то на працягу вякоў там крыху такіх, якіх-то падрабязнасцяў, такіх вот дробязяў дабавілася крыху. Але это вельмі праўдзівая легенда. Што жылі-былі людзі, і ў іх не было касцёла свайго. Ім было вельмі дрэнна. Я ведаю, як гэта, таму што я сам родам з Бярозаўкі. Знаеце, такі гарадок, мястэчка такое, там хрустальны завод. Можа, маеце наш хрусталь у шафах часамі, у секцыях. О, это моя бацькаўшчына. Я вельмі люблю свой гарадок. Ён вялікі, невялікі, такі утульны. Амаль усе людзі працавалі там на гэтым шклозаводзе. У нас таксама не было свайго касцёла. Ён быў да вайны. Потым у нас яго забралі, зруйнавалі. І мы былі як сіраты. Паедзем у Наваградак. Там добра, утульна. Вот біскуп Антоні, мой першы пробашч. Я пры ім гадаваўся у Навагрудку. А ўсё роўна, ты прыедзеш, а хто-то збоку стане і паглядае, што ты на маё месца сеў. У вас, напэўна, не так. Я так думаю, што у вас няма такога. Ну, так бывае. Паедзеш у Ліду, і там таксама. У Мінойты, і там чыі-то месцы. І вот так мы туляліся туды-сюды. І тыя людзі, пра каго я расказваю, вот, і яны таксама, яны хацелі мець свой касцёлік, сабе пабудаваць касцёл, так як і вы. І недалёка ад іх жыў у сваім маёнтку багаты пан. Это даўнейшыя часы, такі вельможны, шляхетны пан. І ён дзе-то калі-то ў косцеле чуў такую навуку, што калі ты пабудуеш Богу дом, калі ты паўдзельнічаеш у будове касцёла, то это такая огромная заслуга перад Богом. То ж ты яму дом даеш, што ўсе грахі табе даруюцца, што ўсе такая заслуга будзе, будзеш тварам у твар з Богом стаяць. І ён прыйшоў да гэтых людзей і кажа: я вам пабудую касцёл, сам адзін, каб уся заслуга, каб уся слава, каб уся ўдзячнасць ад Бога мне аднаму дасталася. І ён пачаў будаваць. Сам адзін. Цягаў камні з палёў, капаў гліну, выпякаў цэглу. Это даўнейшыя часы. Канём всякія матэрыялы. Это свой маёнтак банкам залажыў. Все грошы свае касцёл пабудаваць, это не жарты. І вот так ён дзень за днём змарнеў, схудаў, не пазнаць. У працы сам адзін і пабудаваў. Касцёл, вежа, крыж, вокны, дзверы, падлога, святыя кнігі, абразы, все прыдбаў, все зрабіў. Біскупа запрасіў на заўтра, што вот прыедзьце, ўжо будзем асвячаць касцёл. Кансекрацыя будзе касцёла. Людзей запрасіў. А перад дзвярамі, вот перад уваходам на сцяне
памясціў дошку мраморную і на ёй высек: «Я, такі-то вельможны пан, сам адзін Богу на славу і сабе на заслугу пабудаваў гэты касцёл». І вось назаўтра ўжо будзе урачыстасць. Ну вот як такая, як цяпер. Шмат людзей павінна быць, біскуп ужо начуе. Ну, ўсё назаўтра. А увечары збіраюцца на небе хмуры. Хмуры, ветер пачынаецца, бура будзе, навалніца. Пачынаюць біць перуны, маланкі. І адна маланка прама ў гэты касцёл засвяціла. Представляете? Люди збегліся, думали, касцёл пашкоджаны. Не, цэленькі касцёл стаіць, толькі яна в эту дошку попала. Это якраз прама в эту дошку. І на кавалкі яе разбіла. Маланка. Ён кажа, ну это так бывае, это ж маланка, можа ў дрэва, можа ў столб. Ну, всяк бывае з маланкамі. Нічога, кажа, пераначуйце яшчэ на біскуп. А што біскупу? Кормяць, пояць, прымаюць яго. Ён можа яшчэ астацца. І ён за вечар зрабіў новую эту дошку і зноў напісаў, што я такі-то пан, сам адзін, сваімі рукамі, сваім коштам пабудаваў Богу на славу, сабе на заслугу гэты касцёлік і прымацаваў яе да сцяны. Ужо ноч, збіраюцца на небе хмуры. Пачынаецца ветер, бура, будзе навалніца. І маланкі б'юць то ў дрэва, то ў столб. І адна прама, куды думаеце? У дошку, прама ў дошку. Разваліла яе ўшчэнт, няма. Біскуп кажа, я паехаў, я тут не буду звязвацца з вами. А ўжо потым ён сур'ёзна яму кажа, слухай, ты чалавек, разбярыся. Это які-то знак ад Бога. Ну так не можа быць. Это знак ад Бога. Таму што Бог у сваім касцёле не пацерпіць несправядлівасці. Бог не пацерпіць. Это Божий дом. Бог не цяля. Яго не падманеш. Ён разбярэцца, хто прав, а хто вінават. У яго не хуткія суды у Бога, але яны неумалімыя. І біскуп кажа, ты разбярыся. Тут якая-то неправда, тут які-то фалш. Ты разбярыся, што тут не так. Эты чалавек, ну вот это багаты ты чалавек, да людзей выйшаў. Укленчыў перад імі. Кажа, людзі, паглядзіце, я ж на вашых вачах будаваў. Дзе тут фалш? Я ўсё аддаў, маёнтка ўжо не маю, худы, высахшы з этой працы ўсёй. Што тут неправда? Ну і людзі топчуцца, ну і правда. Вот все так, як ёсць. Як ён ужо прасіўся перад імі, то выйшла адна старушка, такая вот старэйшая пані, выйшла і кажа, паночак, даруй, кажа, это я вінаватая. А што такое? Кажа, ты вот як цягаў тыя камені з поля, я якраз шла. Каню твайму так цяжка было, ну мыле ўвесь быў, прадстаўце, воз камянёў. А я, кажа, мела вот торбачку аўса, якраз несла. Я ўзяла жменю, зачерпала, каню дала. І ён схрумаў этой, ну вот этой, што там у яе было, там авёс ці ячмень. І ён схрумаў, з'еў яго. Я накарміла твайго коня, які цягнуў камні на касцёл. То рассудзіце вы, то хто пабудаваў гэты касцёл? Яны ўдваіх пабудавалі, правільна? Гэты пан зрабіў все зрабіў. А гэта старушка дала жменю аўса. І ён не адзін яго пабудаваў. Яны ўдваіх пабудавалі касцёл. Па справядлівасці, калі рассудзіць, яны ўдваіх яго пабудавалі. А в адным касцеле я расказваў, а дзеці сказалі, а конь? А конь што не цягаў? Ваш пробашч, ксёндз-канонік Ігар, як конь цягне.
а яго яшчэ і паганяюць. То біскуп, арцыбіскуп Юзеф, што ты давай там старайся этот. Ну, але кажа, да, як конь. А колькі людзей жменькі свае цягнуць, правда? Колькі людзей жменькі свае цягнуць? Хто можа больш і больш робіць? Хто мае чым і дзеліцца? Але кожны чалавек, кожны з вас, кожны. І паверце, у Бога кожная жменька палічана. Бывае так, што людзі не заўважаць. Бывае так, што людзі не ацэняць, не заўважаць добра. Ты от робіш, хто з вас гэта не ведае? Мамы, таты, бабулі, дзядулі. Бывае, глядзіш на дзетак сваіх, думаеш, вы ці разумееце хоць, колькі я для вас раблю? Як я для вас стараюся? Вы ці заўважыце хоць гэта? Як я ўстаю раніцай, як я кладуся позна, куды я ляту, аб чым я ўвесь час перажываю, колькі я малюся за цябе. Вы, моладзь, хоць ці заўважыце гэта? У татаў, мамаў сваіх, бабуль, дзядуль, колькі любові ўложана. Вось касцёл будуецца так і толькі так, што ўсе разам, што ўсе людзі, хто як можа, хто сколькі можа. Так будуецца касцёл з маленькай літары. Вы ведаеце, што часамі слова «касцёл» можна напісаць з маленькай літары, правда? Тады што это значыць? Будынак. Сцены, дах, подлога, будынак. Это з маленькай літары. Сакральны будынак, святое месца такое вот, касцёл. Але можна гэта слова напісаць з вялікай літары. А з вялікай літары гэта ўжо не сцены, не цэгла і не камяні. Але хто? Ужо не што, а хто, правда? Это жывыя людзі. І сёння, дарагія кандыдаты, вось, што будзеце вы сёння прымаць бежмаванне, канфірмацыю, вы сёння становіцеся больш адказнымі за касцёл з вялікай літары. Вы сёння перастаеце піць дзіцячае малако. Смесі гэтыя, што іх там дзеткам даюць. Кашкі такія. Перастаеце. Вас сёння ставяць у шэраг адказных людзей за касцёл. За тых, хто будуе сцены, за тых, хто нясе на сабе часамі цяжар. І вось гэтыя дары, якія вы сёння атрымаеце, гэта не што-то такое, што вы, біскуп падыдзе да вас, намасціць вам лоб, знак супакою перадасць, і вы раптам што-то такое. Не, это не фокус ніякі. Абсалютна. Тут не будзе такога, што тут что-то такое загарыцца, ці что-то такое мільгне, там такое. Не. Вы гэтыя дары Святога Духа, вы іх будзеце адкрываць у сабе. Адкрываць іх у сабе. І ў розных жыццёвых сітуацыях вы будзеце адкрываць, што вы іх маеце. Гэтыя дары. Калі у вас будзе якая-то жыццёвая сітуацыя, а вы ў ёй што-то для сябе зразумееце. Напрыклад, зразумееце, што, аказваецца, дзяліцца гэта прыемней, чым атрымліваць, чым браць. І зразумееце гэта, от раптам это прыйдзе, што, аказваецца, это прыемна, калі бацькі табе даюць, калі там табе што-то дораць, а калі-то настане дзень, калі вы адкрыеце, як гэта прыемна прыехаць да бацькоў сваіх і ім што-то даць. З першай зарплаты сваёй, з таго, што ў вас будзе. Як это соладка. Арыфметычна вы ад сябе, адарвалі. Арыфметычна, там, 5 мінус 3, это менш стала, все. А радасці у вас будзе больш, парадаксальна. Хаця вы аддалі сваё, это дар розуму у вас будзе. Дар розуму дазваляе убачыць тое, што невачавіднае. Разабрацца ў тым,
што супраць законаў арыфметыкі, дар розуму, дазволіць зразумець што-то для сябе. А будзе ў вас у жыцці, што вам прыйдзецца за што-то стаяць до конца. Такія будуць сітуацыі. Што за што-то ў жыцці вы яшчэ цяпер не ведаеце за што. Але будуць такія сітуацыі, калі вам трэба будзе за што-то стаяць до конца. І вы будете пытаць у сябе і ў Бога на малітве, ці хопіць у мяне сіл, каб стаяць до конца. І тады вы адкрыеце ў сабе дар мужнасці. Мужнасць – гэта не упартасць. Іх лёгка пераблытаць. Мужнасць і упартасць. І адкрыеце, што ў вас ёсць гэты дар. Іх 7 гэтых дароў. Вы іх шукайце ў сабе. І вось калі будете іх адкрываць, то вы будете будаваць касцёл. Камень за каменем, цэгла за цэглаю, вы будете будаваць касцёл. Жывы касцёл, незнішчальны каталіцкі касцёл, угодны Богу, святы, а складзены з нас, з простых, часта слабых людзей. А вот кожны з нас эту жменьку цягне, зрабіў якое-то добро, выбраў добро, улажыў сваю жменьку ў духоўны касцёл. Пайшоў за голасам Бога, а не д'ябла. Выбраў правільны паступак. Не лёгкі, а правільны паступак у сваім жыцці. Значыць, улажыў сваю жменьку ў гэту Божую будоўлю. І я вам жадаю, каб і гэтая святыня вашая, бачная святыня, каб і яна станавілася ўсё прыгажэйшай, ўсё больш задбанай, але таксама, каб і касцёл нябачны, касцёл духоўны, каб тут, на Стаўпетчыне, ці куды вас занясе жыццём, то хто ведае, дзе вы будзеце, каб там, дзе вы, каб там быў касцёл. Таму што веру не закрыеш толькі ў сценах. Каб там, дзе вы будзеце, жывы чалавек, з верай, з агнём у душы, з полымем дароў Духа Святого, каб там быў касцёл. І каб кожны чалавек, які да вас падыдзе, шукаючы ў вас раду, добрае слова, падказку жыццёвую, каб пачуў ад вас што-то важнае, такое шчырае, і падумаў, глянь, які дар у гэтага чалавека, у вас. Што вы не адвернецеся, што вы не скажаце, што якая моя справа, а адкрыеце ў сабе дар рады. Уменне стаць на бок гэтага чалавека. І касцёл яшчэ павялічыцца, і яшчэ падрасце, і яшчэ мацнейшы стане, таму што вы будзеце яго будаваць. Амен. Кандидаты и сведки, выходим на центр костюма. Моцна не хвалюйцеся, але крышачку можна хвалявацца. Вам сведкі потым паложаць руку на плячо, каб вы былі мацнейшымі, каб вы не трэсліся ад страха, што ў вас ёсць збоку блізкі чалавек, які вас накіроўвае, які вам паказвае шлях жыццёвы, духоўны шлях. Таму смела, адважна
Прасіце, каб сышоў на вас Дух Святы. Я таксама вельмі хвалююся, таму што я яшчэ ніколі не бежмаваў. Вы першы раз, і я першы раз, таму... Таму хвалюемся ўсе. Задам вам некалькі пытанняў і шчыра на іх адкажыце. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў і спакусаў ягоных? Выракаюся. Ці верыце ў Бога, Айца Ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які сёння асаблівым чынам удзяляецца вам, як некалі апосталам у дзень Пяцідзесятніцы? Ці верыце ў святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога, Айца Ўсемагутнага, ласкава спаслаць Духа Святога на гэтых усыноўленых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у хросце да вечнага жыцця, каб Ён умацаваў іх сваімі шчодрымі дарамі, а сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Хрыста, Сына Божага. У цішыні просім аб дарах Духа Святога для кандыдатаў. Святары выцягваюць рукі. Усемагутны Божа, Айцец нашага Пана Езуса Хрыста, Ты адрадзіў гэтых слугаў Тваіх вадою і Духам Святым, вызваляючы іх ад граху. Спашлі на іх, Пане, Святога Духа, Суцяшыцеля, дай ім духа мудрасці і розуму, духа рады і мужнасці, духа умеласці і пабожнасці, напоўні іх духам Тваёй боязі, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Повернуться у середину, так, будь біскуп, так, отак.
чистой воды коня, что ж вся род створения, пустота и небытие, что нечисто в нас мы, что засохло оживи, что
Я вельмі шчаслівы і радасны, вам прызнаюся, што это вельмі прыемна бежмаваць, канфірмаваць. Спадзяюся, і вы таксама. Цяпер, я так кажу, это эмоцыі, але потым у жыцці вы будете адкрываць, што вы поўныя гэтых дароў, што ніхто імі не абдзелены, што кожнаму Бог даў столькі, сколькі будзе трэба. Праз заступніцтва вялікага святога нашай зямлі, святога Казіміра, просім Бога за увесь касцёл. Дух Святы сабраў розныя народы. Просім Цябе, Пане, аб аб'яднанні касцёла, каб людзі адным языком любові хвалілі Бога за яго дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дух Святы сышоў на апосталаў. Просім Цябе, Пане, каб іх пераемнікі, папа Францішак, прысутны сярод нас біскуп Андрэй і ўсе біскупы, напоўненыя Святым Духам, служылі народу і свету Божай праўдай. Цябе просім. Дух Святы вядзе нас да сталай веры. Просім Цябе, Пане, за нас, умацаваных дарамі Духа Святога, каб заснаваныя ў веры давалі сведчанне пра Цябе сваім жыццём. Цябе просім. Дух Святы ёсць адзін, хто дае супакой. Просім Цябе, Пане, за нашу парафію, каб, дзякуючы заступніцтву святога арханёла Міхала, заўсёды была верная Христовай навуцы. Цябе просім. Дух Святы дае мудрасць. Дзякуем за нашых бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў і просім, каб былі заўсёды для нас прыкладам трывання пры Табе. Цябе просім. Дух Святы ёсць крыніцай кожнага жыцця. Просім Цябе, Пане, за памерлых, асабліва з нашых сем'яў, каб ажыўленыя праз Духа Святога маглі цешыцца вечнай славай. Цябе просім. Дух Святы ёсць абяцаннем, дадзеным нам праз Хрыста. Просім Цябе, Пане, за нас прысутных вакол алтара, каб улада Духа Святога узмацняла нас быць сведкамі у воскрослага Езуса. Цябе просім. Прошу Бога за памерлых, за якіх я складаю ту найсвятейшую ахвяру, Юнцевич Геннадий, Андрей, Владимир, Иосиф, Мария, Софья, Казимира, Александра, и за померлую Марию Горелик. Вот. Тебе просим. Я хочу помолиться сегодня особливым чином за всех наших ахвярадавцев. Сегодня такой добрый приклад бискуп Андрей нам привел про все эти справы. Я вдячный Богу за всех ахвярадавцев будаўніцтва этого костела. Тых, якія, можа, ўжо зышлі, гэты касцёл вельмі доўга будаваўся. Шмат людзей хацела ўбачыць гэты касцёл, можа там бачыць, цешыцца дзесьці ў небе з радасці, што мы тут молімся, што мы кансекравалі у прошлым году гэты касцёл, які прысвечаны на хвалу Богу гэты касцёл стаў. Поэтому я дзякую Богу за ўсіх ахвярадаўцаў, якія стараліся ад самага пачатку парафіі нашай, стараліся, каб зарэгістрировать парафію. Стараліся ўсё, няхай Бог дасть ім вечны супакой. Малюся таксама за тых ахвярадаўцаў, якія сёння сярод нас, якія, можа, глядзяць па Ютубе. Дзякуй вам вялікае таксама за ўсіх нашых парафіянаў. Малюся і прашу Бога благаслаўлення. Ну і за тых будучых ахвярадаўцаў, знаете, овса надо. В разном выгляде, может быть, и в твердой валюте, и в мелкой валюте, и в золоте, и в серебре, всякая овса. Нехай Бог благословляя их и всех нас. Тебе просим. Молімся, напэўна, шчырым сэрцам аб міры ва ўсім свеце, каб людзі апамяталіся, перасталі ваяваць, прымірыліся адны з другімі, знайшлі сілы прабачыць адны другіх. За кіраўнікоў дзяржаў, каб яны адумаліся, каб дагаварыліся паміж сабою, знайшлі розум, знайшлі спосабы.
і асабліва за нашу любімую зямлю, за Беларусь, каб мы заўсёды былі разумным, мірным народам, заўсёды мелі толькі добрыя адносіны, толькі добрасуседскія адносіны з усімі народамі. Просім Цябе. Слухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя малітвы і ўчыні, каб мы ўмацаваныя прыкладам і заступніцтвам святога Казіміра, розумам і сэрцам былі верныя Табе ў нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Хлеб, что стане Христовым телом, клену с Божа, что полег взрастало, и вино, что громко хуже свет не спело, кровью с Божьей Сына Бога стало, як той хлеб, что шмат зернятка ложить, хаяк вера нас любою злучить, як той келих лучить кропля много, так нас Христе об'єднай для Бога. О, наш пастир весой лед звярив овчарні, нас святі дорогой за собою, свой костел, как не пропали марно, как мы стали им одной семьёю, як той хлеб, что шмат зернятка ложить, хаяк вера нас любою злучить, як той келих лучить кропля много, так нас Христе об'єднай для Бога. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Пан, Бог усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе складаем, і распалі ў нас агонь любові, якая гарэла ў сэрцы святога Казіміра падчас гэтай ахвяры, праз Хрыста Пана нашага. Амин. Пан з вамі. И с Духом Твоим Угоду серцы. усносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, у супольнасці святых ззяе Твая слава, бо, увенчваючы іх заслугі, Ты вянчаеш плён Тваёй ласкі. Іх жыццё Ты даеш нам як прыклад, праз іх заступніцтва нам дапамагаеш, а ў супольнасці з імі даеш нам абяцаную спадчыну. Іх сведчанне дае нам сілу, каб мы маглі перамагчы ў духоўнай барацьбе і разам са святымі атрымаць неўвядальны вянок хвалы праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу.
разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, гласом на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, гласом на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, прысутным сярод нас біскупам Андрэем і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як навучыў нас Езус Христус. Ойча наш,
просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Калі прыйдзе гаспадар, он пасадзіць іх да стала і, падышоўшы, будзе служыць ім. Честь найвышэйшую дай яму люд верный, моц ахвяры, славчае крыжовой, ён сам приходит у своей любви.
потрапить наш ворог туды, и могутное зяние Твое сбережи от тревог и беды. Это наш Божий дом, шануймо Його кожний час. Завітай, тут наш Пан завжди чекає нас. Молімся. Добрий Боже, Ти умацавав нас евхаристичним хлібом. Учини, каб ми, керуючися прикладом святого Казіміра, з радосним серцем ішли шляхом Твоїх наказів, праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які нас у душу снують по світі. Амінь. Сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Найперш подякуємо Богу за эту ласку сьогоднішнього дня. Нехай Бог буде нами прославлений. Нехай Найсвятейша Панна Марія, яка завсюди опікується нами в кожну хвилину нашого життя, далі опікується нашою парафією, всіми нашими справами, і ми вельми щиро дякуємо за ті усі ласки, якими нас вона одорває. Так само дякуємо нашому небесному заступнику, святому Казіміру, який опікується вже більше 400 років гэтым місцем, починаючи від історичного костьола, які, на жаль, розбурили. Але ми упорством своїм його відкопали назад і далі продовжуємо, каб на гэтым місці була пам'ятка, що наша віра не начиналася некалькі гадоў тому назад, але наша вера трывае тут уже сотні гадоў, і мы мужна стараемся вызнаваць нашу веру. Дзякую таксама за ласку апекі айцу Фабіяну, слуге Божаму, нашаму заступніку стаўпецкаму, нашаму святому наших земляў, якого шанавалі нашыя дзяды-прадзеды праз столькі сот гадоў. Ён заўсёды разам з намі. Я кожны вечар, калі прыходжу, асабліва пасля наведванняў душпастырскіх і малюся тут, дзякую Богу за тых людзей, што наведаў, заўсёды гавару айцу Фабіяну: ты ж тоже пробарш тут, поэтому двоих мы штосьці зробім. Поэтому вы павінны ведаць, што заўсёды, кожны дзень, кожнага парафіяніна стараюся аддаць у апеку айцу Фабіяну, каб ён занёс, бо там бліжэй і маім, і яго малітвы заносім да трона Бога Усемагутнага. Уважаныя, мы хочу таксама падзякаваць нашаму ксяндзу біскупу, які нашаму, бо нейкая частичка пінскай дыяцэзіі для нас, тым больш амаль што зямляк, мала што з Беларусі, так тут недалёка. Поэтому мы дзякуем шчыра вам, біскуп Андрей. Нехай Бог отуляя вас своей опекой, матка Найсвятейшая наша Налибовская, да, у нас еще там есть Рязанцовая, а там Острабрамская, знаете, у нас тут окружены, кажется, такими ласками особливыми Найсвятейшей Панны Марии. Нехай вам атакуется матка Костела, матка біскупов, святоров, усіх нас. Это великая ласка, что у нас тут вот есть такая особливая опека Найсвятейшей Богородицы, я ще не забуду всю Матку Божу з утешення, яка нас потешила, коли тоже таке у нас цікаве здарення у 19, забувся яким році, хіба 20 19.
Коли тут с ножами бегали, забылся. У 19. Да. Это самое. Есть такие здоровья, тут волков ходили, тут ножами бегали, а потом революции, потом вирусы, потом все переживали. Вот, в 19 году, когда мы молились на месте нашего старого костела, мы туда пришли с крыжом, мы туда фигуру святого Михаила Архангела принесли, да, стали так, а забылись образ Матки Божией. Но мы там помолились, и потом одна женщинка приносит нам обрат Матки Божией с утешением, говорит, это с вашего старого костела. Як разбирали их, закинули все на трактор, как вести полиция, его стягнула с трактора. И столько годов этот образок был у меня у хате, и я вельми шмат молилась про заступництво Найсвятейшей Богородицы с утешением. И говорит, это перед этим образом, и он уратовал мне мою семью, были вельми тяжкие относины, и уже были несколько на грани разводов, так само, але этот образ моей молитвы про заступництво Мати Божией с утешением да помогли. С этой поры у нас есть конец жнивня, початок вересня, тыдзень Мати Божией с утешением, мы завсёды каждый год проводим у нашей парафии. Поэтому, бачим, у нас столько опеки, я вас отдаю под всю эту такую великую столпецкую опеку. Да. Нехай Бог опекуется вами. Ну и мы обещаем, что так само в наших молитвах завсёды будем помнить вас. Дякую, Экселленция, вам. Нехай Бог благословляет. А зараз ви ще почекайте хвилинку, я об'яви зроблю. Так, я хутенько постараюся. Поважаныя, у нас сёння мы адзначаем урачыстасць таксама святого Казіміра. После имши мы одразу зробим так, мы после благословления сфотографуемся, все бежмаваныя, тут подойдем, сфотографуемся. И так само будзе магчымасць ушанаваць святого Казіміра у яго реликвии, кто хоча падысці і уцалаваць реликвию, гэта после имши. Так само можно будет, так само, коли кто сёння не падыдзе и зможа прийти в аўторак, придите в аўторак 4 числа, у нас святая имша у 9 раніцы и у 18 вечером. Так само будем молиться про заступництво святого Казіміра, и можно тады так само реликвию ушанаваць. 5 числа распачынаецца Великий пост, попельная серада, день шчырага посту. Святая имша у нашей парафии у 9:18, у Новом Свержні у 18. Так само, ксёндз Кирилл будзе у Новом Свержні, я буду тут и рано вечером так само. И памятаем основные накірунки посту, пост, молитва и милостыня, пост, устрымание от ежи, питья. Но это не значит, что воды пить не можно сколько хочется, коли ласка воду, это але там чего-нибудь такого другого, коли ласка. Поэтому с этой нагоды мы зробим книгу цвярозасти и постараемся от серады, кто уже подрыхтуется, вот у первые дни Великого посту, до первой недели Великого посту, будем записываться, читать молитвы, при проборщу, на крышу руку ложить, присягать, что увесь Великий пост не уживать алкоголю. Не только мы сами, але можно это ахвяроваться так само за інших людей, кто хоча. Это такая будет магчымасць, и попросим Бога обороны от вот этого навалы алкоголизму. Молитвы, что тычыць молитваў, молитва «Крыжовый шлях» будзе кожную пятницу у 18:00, а после и «Крыжового шляха» будзе так само и святая имша. Песни жальбы у нас будут после имши на 11:00 кожную неделю, запрашаю. Так само на гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца. Молитвы першага чацверга у нас заўсёды распачынаюцца о 17 гадзіне. Запрашаю на гэту молитву, молимся за святароў, помолимся так и за біскупаў, святароў, за особы духовныя и о пакліканнях святарскіх и монашскіх. Так само кожны чацвер мы першы чацвер мы молимся святую гадзіну. У 23:00 до 24:00 запрашаю, кто жадае,
можна прыйсці на гэтым тыдні у 23:00 і маліцца тут у цішыне перад найсвяцейшым сакраментам. Таксама я, можа, так прапаную, я тут буду, кожны чацвер у Вялікім посце мы будзем рабіць святую гадзіну у 23 до 24, кожны чацвер, тоже, калі хто жадае прыйсці, запрашаю на малітву. Дома маліцеся, таксама з дапамогай нашага Ютубу, тоже таксама можна удзельнічаць у нашых малітвы першага чацвера. У гэтай малітвы святая гадзіна. Далей, у пятніцу 15:00 таксама ёсць у капліцы ў Жацерава, капліцы Найсвяцейшага сэрца Езуса, гадзіна міласэрнасці. Хто жадае там памаліцца разам з намі, ў Жацерава тоже будзе і малітва, выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, карунка да Божай міласэрнасці і святая імша. Гэта кожную першую пятніцу месяца мы там молімся ў капліцы і просім Езуса, міласэрнага сэрца Пана Езуса, быць заўсёды і апекавацца з намі. Запрашаю таксама на гэтую малітву. Ось у Вялікім посце таксама, можа, яшчэ і паглядзім і ў кожную пятніцу гэта зробім, каб трошачкі узбудзіць у такой дух малітвы, бо сёння работы мы зрабілі многа, але дух малітвы вельмі нам патрэбны. Дата рэкалекцый будзе пададзена пазней трошачкі, дарагія браты і сёстры. Я думаю, да гэтай першай нядзелі я пытанне гэта вырашу. Дзякую вам шчырае за ахвяраванні на справы касцёльныя, якія мы робім. Мы далей прадаўжаем рабіць вялікі алтар. Мы набылі неабходныя матэрыялы для працы, дуб, доску вельмі каштоўная, і цяпер мы стараемся, ёсць ужо зроблены праект, мы разлічыліся за праект, за матэрыялы, і зараз вядуцца працы па далейшаму, прадаўжаем вялікі алтар рабіць. Ну, гэта таксама, гэта справа не аднаго дня, будзе прадаўжацца ў часе, і вам яшчэ такую трошачкі маленькую прапанову. Можа, так, да гадавіны пасвячэння касцёла мы ўспеем, а я так вельмі мару пра гэта. Я ўжо пабуду канём трошачкі, вы калі можаце, аўса мне дадзіце. Я, можа, дзе яшчэ найду пшаніцы, ці яшчэ чаго-небудзь, каб гэта было. І набыць трэба арган, сапраўдны арган, духавы, такі, які быў у касцёлах. Я ўжо так па інтэрнету Германію прайшоў усю там, ўжо нашоў некалькі такіх прапаноў. Есть такая магчымасць і даволі за нармальныя сродкі. Я мяркую, што буду прасіць Бога, каб дапамог нам трошачкі натхнення даў, мудрасці даў. Ёсць людзі, якімі я знаёмы і якія старацца будуць дапамагчы нам у гэтых справах. Пагэтаму постараемся, у меня есть такая цікавая идея, потом расскажу. Поэтому это такая справа аргана. И далей, паважаныя, перерегистрация парафий. Сегодня я хотел бы сказать, что мы распачалі эту справу перерегистрации, амаль что заполнили все документы. Для того, каб было прасцей, вы меня, конечно, все прабачце. Я у лік парафіяльнага так называемага актыва, чылі той 20-кі, я ўлічыў усіх пенсіянераў толькі. Там лягчэй пісаць, бо там трэба, дзе работае, дзе гэты, а ці не прывлекался, а ці хадзіў, ці не хадзіў. Пенсіянеры нас дома сядзелі ўсе, поэтому мы іх напішам усіх пенсіянераў, і свенты спокой будзе з гэтым. Вот так, хай там звоняць, ім скажуць, што парафію. Я звярнуся, мы так нашлі тых 20 асобаў, а далей ўсё будзе так, належным чынам зробім. Дакументацыю пададзім, бо трэба ўжо падаць на перарэгістрацыю, бо ўжо цікавіцца і так далее і таму падобна. Гэта вось такія справы. Ну, зараз наша парафія таксама павіншуе, але я перад віншаваннем хочу біскупу сказаць, што у нас тут парафіянаў много. Біскуп гаварыў, што адусюль у нас тут есть парафіяне, якія пасля бяды чарнобыльскай пераехалі жыць у Столбцы з Грушаўкі такой, на Роўля.
А там есть Грушевка такая. Я туда с Михайлом Арханьолом попал, был. Там цікаве таке місце, попав у певний час, що тут чуть со страху не помер, але їх молитва. І наш, я там 90-й псалм, наверное, 30 раз помолився тільки в той Грушевці, как Бог берег мене там от усього, да. Але там є молитва. Ну, сьогодні парафіяне, тут є на Возгрушевці, приїхала одна жінка, вона у нас стоїть. І вона мені співала таку пісню, ось я її попрошу проспівати. Да, про Матки Божией этой самой, Фатимской. Да. Вы проспели? Фатімською, чи, о Боже мой, Боже, що робиться в світі? Трошки той, добре? А ви мені вже, люди добрі, парахвяні, пробачте, може я і не так забула. О Боже, мой Боже, що робиться в світі, немає спокою ніде. Ми так розкошуєм, а втіхи немає, не ради багатством своїм. Як дзвони зазвонять, ми в костьол не йдемо, не цінимо слово святе. Покаємося, люди, по горі нам буде, як Бог нас судити прийде. Хватить поки, так? Так, да. Про Хватімський. Ага. Біжать до Хватімі стежки і дорожки, там Божі дзвони гудуть, до нашого Бога, єдиного Бога, народ, як води пливуть, до нашого Бога, Бога, народ, як води пливуть. О, матінко Божа, прийшли ми до тебе, напити святої води. Ми просимо тебе, веди нас до Бога, веди. Ми просимо тебе, веди нас до Бога, веди. З польов солов'їних тобі ми принесли букети живих квіточок. Ми просимо Бога за наших малих діточок. Ми просимо Бога за наших малих діточок. Ми просимо за поле, ми просимо за море, ми просимо за села і міста. Ми просимо Бога, без нього не квітне життя. Ми просимо Бога, без нього не квітне життя. Дякую вам, дякую. Я знаю, що ви маленькі.
Ваша Эксцелленция, бискуп Андрей, дозвольте ад імя усіх конфірмаваных подяковать вас за тое, что вы нашли час побывать у нас у Стаўцоўшчыне, присутствовать у нашым цудоўным касцёле святого Казіміра, збудаванага дзякуючы нашаму пробашчу ксяндзу Ігару, помолиться з намі і удзяліць нам сакрамент канфірмацыі. Атрыманыя дары Духа Святого яшчэ больш умацуюць нас у веры, дапамогуць пераадолець розныя спакусы, весці адказнае рэлігійнае жыццё, стаць сапраўднымі сведкамі нашай веры. Ваша пастырская самаахвярнасць, прыклад веры, адданасці Христу і Касцёлу. Абраны вамі дэвіз для біскупскага служэння, збаўлення душаў ёсць вярхоўны закон, няхай заўсёды будзе мэтай вашага служэння. Таму, што збаўленне душаў ёсць найвышэйшае дасягненне Касцёла. Жадаем вам няспынна глядзець на крыж Пана нашага і яго моцаю перамагаць усе цяжкасці, дзяліцца багаццем Слова Божага, якое абвяшчаеце. Зычым, каб з Еўхарыстыі чарпалі сілу, каб сабраць у адну сям'ю вернікаў. Моцнага здароўя вам, духоўнай і фізічнай трываласці, шчодрых дароў Духа Святога. Няхай Маці міласэрнасці атуляе вас сваёю нястомнаю апекаю. А святы Міхаіл Арханёў і наш слуга Божы Фабіян Мілашоўскі заўсёды вас аберагаюць. Няхай вас Бог благословить на далейшее служение. Дякую вам. Так само наша парафіянка зробила вам такий подарунок, сувенир, как вы памятали об наведывании нашего костела и то, что вы нам уделили конфірмацію уделили нам. Всього вам лепшого. У знак нашей щирой удячности примите вот эти наши кветки и наша стаўцоўскага голубка. Хай ён лётае у вас там над Припяцью. Всего доброго. Паважаны ксёндз Кірыл, ад імя ўсіх вернікаў, што сёння прынялі сакрамент канфірмацыі, дазвольце падзякаваць вам за вашу нястомную працу. Дзякуючы вашым заняткам і навуцы, мы годна падрыхтаваліся да сённяшняй падзеі і яшчэ больш наблізіліся да Пана Бога. Жадаем вам моцнага здароўя і жыццёвых сіл для здзяйснення ўсіх вашых задум. Няхай Пан Бог дапамагае вам у штодзённых клопатах. Няхай Дух Святы надзяляе вам святыя дары, а свяцейшая Панна Марыя заўсёды апякуецца вамі і дарагімі для вас людзьмі. Шановны ксёндз Ігар, шчыра дзякуем вам за тое, што мы мелі магчымасць прыняць сакрамент канфірмацыі. І таксама дзякую вам шчыра за наш касцёл, такі прыгожы, як звонку і так і знутры. І жадаем вам, каб і надалей у вас было столькі ж энергіі, духоўнага запалу, адвагі і дабра да ўсіх. Няхай Пан Бог умацоўвае вас у святарскім служэнні і адорвае вас усімі патрэбнымі ласкамі.
ксёндз Ігар, таксама ад усіх канфірмаваных мы даруем вам першы ўзнос на арган. Еще одну хвилиночку еще посидите. Я только хочу вам передать шчырае пастырскае прывітанне ад вашага біскупа, мітрапаліта, арцыбіскупа Юзефа, потому что я у яго спытаў дазвола, каб сюды прыехаць. Гэта яго дыяцэзія, таму я яму вельмі ўдзячны за такі зычлівы дазвол, каб мне тут быць, маліцца з вамі. І ён прасіў перадаць шчырыя віншаванні ўсім, всей парафіі, з тым, што вось такая ўрачыстасць адбываецца, перадаць, што ён заўсёды пра вас памятае, што заўсёды на малітве перад Богам успамінае пра вас, моліцца, выпрошвае ў Бога ласкі. Ну і таксама прасіў перадаць асаблівую падзяку для пробашча парафіі, ксяндза каноніка Ігара, для ксяндза каноніка Кірыла, якія тут служаць, і для ўсіх людзей, якія, розныя паслугі выконваюць у парафіі, рознае служэнне і на хорах, і пры алтары, і кругом. І ён яшчэ вельмі любіць такі, это анекдот ці нішто, як тут яго назваць, можа і вам калі-то ён расказвалі, прасіў яшчэ раз нагадаць, як внучок, ведаеце, прыехаў на вёску, бегае вакол хаты, то там земляничку, там клубничку, там вишеньку сорве, целые руки. И до дедушки прибегает, каже, дедушка, глянь, кольки я всяких ягодок назбирал. И каже, ешь, иди. А сам себе у усы под нос каже, каб я не посадил, то так ты и найшов бы. Дык вось, дзякуем всім старейшим людям, тым, хто тут верыў і тады, калі касцёла не было. Тым, хто ездзілі, тым, хто даносілі вось гэта да моладзі. Прадстаўце, цэлая сістэма савецкая, цэлая дзяржава з усім сваім апаратам, са ўсёй моцай прапаганды, атэізма, кругом Бога нет, Бога нет, Бога нет да Бога нет. А прыедзе ты, внук, на вёску да бабулі, пасадзіць бабуля каля сябе і кажа, ёсць Бог на свеце. И оказалось, что эта бабуля сильнейшая, чем вся эта пропаганда. Бо она это от сердца. Тому вот дякую и от своего имя, от имя митрополита, всім старейшим тут людям, заслуженным людям, якія зберагли для нас, для моладзі, зберагли веру тут на нашей землі. Хай Бог продолжить ваши гады, каб мы могли як найдаўжэй радоваться вами, матулями нашими, бабулями, дядами, бацькамі, каб вы як найдаўжэй былі з намі і вучылі нас далей вернасці Богу, не гледзячы ні на што. Ну і вось таксама пры дзвярах, калі ласка, возьмите мае абразічкі такія памятныя, там міністранты будуць раздаваць. Гэта не бесплатно, не бесплатно. Прошу вас заплатіць такую цену. Хотя бы один раз. Ойча наш, ці здровасць Марыя, вітай Марыя. І за мяне асабіста, і за нашу пінскую дыяцэзію, ваших суседзяў. Нам не так-то лёгка, ведаеце, нас там меншасць, не шмат. І ксяндзоў вельмі мала, і святынь, але мы цвёрда стаім. Якраз цяпер 100годдзе пінскай дыяцэзіі. Яна ў 1925 годзе створана, і мы святкуем 100годдзя нашай дыяцэзіі. На кастрычнік запрашаю, можа, ксёндз Ігар арганізуе, будзе там у кастрычніку, я цяпер забыўся, ці то 25-го, ці 26-го, субота будзе. Субота там, напрыканцы кастрычніка, будзе самая галоўная, самая вялікая ўрачыстасць у самым Пінску. Варта прыехаць, паглядзець, вы кажаце, над Прыпяццю, там і Піна, і Прыпяць, это ўсё супадае, вельмі прыгожая зямля, шматпакутная зямля. Але там Бог жыве, там вера ёсць. Таму, калі ласка, возьміце гэтыя абразічкі, каб,
памятаць і мець як-то пры сабе, часамі у малітве ўспомніць. Вот такую цэну ставлю за гэты абразік. Всім ад сэрца жадаю здароўя, моцы, ласкі Божай у жыцці, каб мы ніколі не сумняваліся, ні на йоту нават, што Бог ёсць і Бог ёсць над намі, што ў нашым асабістым жыцці Бог прывядзе туды, куды трэба. Вы тут сведкі гэтага, як гэты касцёл будаваўся, як цяжкасці, як рознае. І вот трэба, Бог пакліча там з далёкай зямлі, ксёндз Ігар шоў далёкі шлях, Серабранка, там Богданова, і кругом цягне, вот гэты воз за сабою, тут цяпер цягне. Значыць, Богу трэба, ён чалавека пакліча. Бог бачыць сітуацыю і зробіць так, каб было па яго волі, па Божай волі. Вот жадаю, каб кожны з нас паслужыў гэтай Божай волі для того, каб наступіла збаўленне свету. Прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духом твоїм. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і навекі. Успамога наша у імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Кожним, Матір
Фабиян? Давайте. О, Дух Святый. Да. Угу. Хорошо, хорошо, хорошо. Сейчас. Я просто тихонечко. Может быть, как-то укленчитесь, закончите. Не, мы не такие, мы просто испугались.
что приехали к нам. Приходи. Хорошо, видишь, как